Супрацоўнікі брэсцкай абласной інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету працягваюць маніторынг сітуацыі, якая складваецца на вадаёмах вобласці ў перыяд нераставых абмежаванняў на лоў рыбы. За адзін дзень рэйдавыя групы правяраюць да 10 водных аб'ектаў, і сітуацыя не заўсёды радуе. Адразу ў двух раёнах, Пружанскім і Бярозаўскім, былі знойдзены сеткі, з якімі браканьеры прыйшлі на рыбалку. На озере Поперня Пружанского района была государственными инспекторами извлечена сеть, в которой находилось 2 особи щуки и также особь 1 линя. На озере Спорово также было изъято 3 сети, в которой находилось порядка 28 особей различных рыбы. В данный период, когда именно идет активная фаза нереста, это наносит природе колоссальный ущерб. І ўсё ж большасць аматараў рыбалкі ходзіць на вадаём не за рыбай, а дзеля самога працэсу лоўлі. Як, напрыклад, аматар 60-гадовым стажам Александр Лоўнеў. Ды і да браканьераў брэстаўчанін ставіцца вельмі адмоўна. Я хожу отдохнуть, это раз, и на рыбалку это 2. За рыбой ездят браконьеры и ходят, губят потомство будущее. Я имею в виду молоди рыбы, тем более в период нерестовый. А сейчас вот нерест. Брэсцкая абласная інспекцыя аховы жывёльнага і расліннага свету звяртаецца да жыхароў вобласці не быць абыякавымі да фактаў браканьерства і па магчымасці інфармаваць аб іх інспекцыю. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».